«Разам за бяспеку на дарозе». Гэта дэвіза адзінага дня бяспекі, які сёння абвясціла дзяржаўтаінспекцыя. У мінулым годзе ў Гомельскай вобласці адбылося 440 ДТЗ, у якіх загінулі 82 чалавекі. Для недапушчэння трагедыі на дарогах інспектары правяраюць, як выконваюцца правілы і нагадваюць аўтамабілістам і пешаходам, да чаго могуць прывесці няўважлівасць і безразважныя ўчынкі на дарозе.